Всем привет! Сегодня мы в пространстве «Дуже покой» делаем лекцию «Европейская фотографичная простора» вместе с Евгением Матецким. Супер, всім привітання. Па-перше, вельмі рады вас бачыць. Мяне зовут Евген Матецкі, я фотограф, грамадзянскі журналіст і менеджер фотаграфічнай платформы ФШ1. Крыху раскажу про ФШ1, тому что вельмі важна тое, чым мы займаемся ў кантэксце нашай лекцыі. Мы з'яўляемся беларускай фотаграфічнай платформай. Мы займаемся мерапрыемствамі для фотографаў, робім сустрэчы, лекцыі, майстар-класы. Мы падсвечваем беларускіх фотографаў. Гэта пасты ў сацыяльных сетках, гэта падкасты, гэта натхненне, калі мы пішам пра праекты беларускіх фотографаў. І таксама мы намагаемся выбудоўваць міжнародныя сувязі, каб для беларускіх фотографаў была магчымасць стаць больш бачнымі ў еўрапейскай прасторы, камунікаваць з еўрапейскай прасторай, ну і быць у кантакце з інстытуцыямі, якія знаходзяцца ў еўрапейскай прасторы. Пару словаў пра тое, як я гатаваўся да гэтай лекцыі. Два погляда я назваў гэты падыход, і я буду абапірацца на свой досвед як аўтара ў першую чергу, таму што я фотограф і аўтар, які працуе з праектамі. Я зрабіў 3 праекта. Першы называецца «Пераблытаныя», другой «Плошча перамен» і трэці «Пад атакай». І маю аўтарскі досвед, як узаемадзейнічаць у тым ліку з еўрапейскай прасторай. То бок я быў прадстаўлены на еўрапейскіх фотафестывалях, удзельнічаў у еўрапейскіх воркшопах і як менеджер ездзіў глядзець, як працуюць інстытуцыі ў еўрапейскай прасторы. Але я палічыў, што мой досвед не вельмі вялікі, таму што казаць, калі мы планавалі гэту лекцыю, у нас гучала слова «трэнды», і мы павінны былі казаць пра трэнды. То бок, што будзе папулярна ў фатаграфіі ў найбліжшы час. І для мяне было вельмі складана адказаць на гэта пытанне, таму што прастора вельмі вялікая, пытанняў вельмі шмат, і я вельмі доўга шукаў рамку, як глядзець на гэту сітуацыю. І па-першае, што я зрабіў, я падумаў, калі мы гаварым пра фатаграфічныя трэнды, трэба казаць пра ўвесь сусвет. Але, напрыклад, што адбываецца ў Азіі, гэта вельмі складанае пытанне, і я не магу на яго адказаць. Тады я падумаў, што я буду рабіць больш-меншую рамку і вырашыў сканцэнтравацца на Еўропе, таму што мы, хто прысутнічае тут у першую чергу, знаходзімся ў Еўропе, і большасць беларускіх аўтараў тым ці іншым бокам будзе ўзаемадзейнічаць менавіта з Еўропай. Гэта першае сужэнне, якое я зрабіў, калі думаў пра гэту сітуацыю. Другое, гэта трэнды, вельмі такое шырокае паняцце. Тады я падумаў, што, мажліва, нам будзе цікавей ведаць не пра трэнды, а пра інфраструктуру, то бок пра магчымасці, куды пасылаць сігнал, каб атрымаць адказ, каб ваша праца, якую вы робіце, стала заўважнай і была неяк бачна. Для мяне, тут таксама вельмі шырокае поле, то бок мы кажам Еўропа, а насамрэч гэта вельмі вялікая колькасць краін, якія тут існуюць. І, я буду дзесьці казаць Еўропа, дзесьці сужаць, але там як атрымаецца. І каб трошку больш шырэйшым зрабіць свой погляд, перад тым, як напісаць гэту лекцыю, падрыхтаваць вось гэты тэкст, я ўзяў каментар яшчэ у 5 беларускіх фотографаў. Частка з іх актуальны зараз, яны зараз актыўна працуюць у полі фатаграфіі і намагаюцца быць заўважнымі ў еўрапейскай прасторы. Частка з іх рабіла гэта некаторы час таму. То бок гэтыя фатографы ўжо дасягнулі нейкай вяршыні і ўжо ёсць нейкі адказ. Адразу скажу, што ёсць адна не вельмі прыемная навіна. Ніхто з іх не змог мне адказаць, як зарабляць грошы ў еўрапейскай прасторы. І гэта будзе пытанне, якое будзе ў канцы, і мы можам на ім зупыніцца. Я думаю, шмат з вас разумее, што такое быць фотографам і якія праблемы ў фотографа існуюць у фатаграфічнай прасторы. Але давайте да гэтага прыйдзём у канцы. Важна зразумець, гэта рамка і тыя галасы, якія дапамагаць будуць мне сёння расказваць пра тое, што адбываецца ў фатаграфічнай прасторы Еўропы.
І так я намагаюся виділити основні інституції, які існують у Європі і до яких ми можемо звертатися. Ці європейські фотографи можуть звертатися. І де ви можете бачити європейську сучасну фотографію. По-перше, гэта фотофестывалі, фотокірмашы. У Європі і у світі існують спецыялізаваныя выданні і медыа, якія пішуць толькі о фотаграфіі. Існуе цэлая сістэма выдаўніцтв фотаграфічных кніг. І гэта вельмі файная для нас навіна. Існуюць установы адукацыі, свае фотаграфічныя музеі, рэзідэнцыі, конкурсы, прэміі, партфоліё-рэв'ю і іншыя інстытуцыі, якія я тут не пералічваю. Дарэчы, я напісаў інфраструктура і выдзеліў слова фатаграфічнае. Гэта даволі важна ў нашым кантэксце, таму што, як казала адна моя знаёмая з сектара культуры, фатаграфія — гэта бастард ад мастацтва. І я думаю, што праблема фатаграфіі в першую чергу ў яе дакументальных каранях. Але фотаграфія б'ецца за тое, каб даказаць свету, што яна свой асабісты і асобны медыум, які мае права на існаванне. І калі мы бачым вось гэтую інфраструктуру, якую я пералічыў тут, яна толькі фатаграфічная, гэта для мяне як ускосны доказ таго, што фатаграфія — гэта асабісты медыум, які сам працуе і які сам прадукуе смыслы і які сам узаемадзейнічае з прасторай і грамадствам. Таксама фатаграфія прадстаўлена. Я выдзелю яшчэ два напрамкі, дзе вы можете бачыць актыўна фатаграфію. У сферы сучаснага мастацтва і ў медыа. І калі мы кажам пра сучаснае мастацтва, то гэта можа быць інструмент мастака, то бок мастак можа выкарыстоўваць фатаграфію, каб зрабіць сваё выказванне. Другое, і гэта вельмі часта, каб задакументаваць тое, што робіць мастак, ці паказаць потым дзесьці на выставе. То бок фатаграфія там грае вельмі важную роль. У медыа гэта, разумела, гэта рэпартажы, гэта фотапраекты, якія робяцца для часопісаў, газет і гэтак далей. Скажам так шчыра, што, напэўна, аўтары, якія працуюць з медыа, яны больш у бяспечным сітуацыі знаходзяцца, чым аўтары, якія выбралі творчасць ці шлях мастака для таго, каб займацца фатаграфіяй. Тут я дапісаў такі небольшы каментар. Дакумент можа зайсці на тэрыторыю мастацтва, калі з'яўляецца аўтарскае выказванне. І гэта, напэўна, зараз ўсё вельмі змяшалася, і вы можете трошку здзіўляцца, але і ў музеях сучаснага мастацтва вы можете бачыць дакументальныя серыі, і наадварот, у медыа вы можете бачыць аўтарскія працы ці нават калажы. Асабліва гэта зараз стала распаўсюджана ў некаторых беларускіх медыа, калі няма магчымасці паказаць, напрыклад, твары людзей, тады аўтары звяртаюцца да такога сродка, як монтаж ці калаж, і такім чынам даносяць гэты месседж. То бок у гэтым сэнсе ўсё больш пераплятаецца. Свой аповед аб тым, як працуе вось гэта інфраструктура, я б хацеў пачаць з такой платформы, як Futures Platform. Гэта платформа, якая была створана ў сярэдзіне мінулага дзесяцігоддзя. Падаецца, у 13-м годзе, тут так дакладна не скажу, хаця тут напісана Amplifying Artists Science 2017, але мне падаецца, яна раней трошку пачала існаваць. Futures платформа — гэта сетка еўрапейскіх інстытуцый, якія дапамагаюць маладым таленавітым фотографам быць больш бачнымі. Працуе гэта прыкладна так. То бок існуе гэта сетка, гэта фестывалі, выдаўніцтва, іншыя нейкія арганізацыі. Кожны год гэтыя арганізацыі прапаноўваюць самых таленавітых аўтараў з іх асяродка, каб яны сталі гэтымі чальцамі платформы Futures.
Таким образом, накопліваецца колькасць гэтых аўтараў, якія прадстаўлены на фьючерс, і для іх зроблена свая экасістэма. То бок, і яны могуць удзельнічаць у конкурсах, якія прапаноўвае фьючерс, яны могуць ездзіць да рэзідэнцыі і гэтак далей. І то бок, усё выглядае як вельмі файная ідэя. Спачатку цябе выдзяляюць як талент, потым для цябе магчымасці, ну і как бы гэта нейкі каталог, дзе ты можаш знайсці таленавітых аўтараў. То бок, калі пайці на платформу Фьючерс, то можна заўважыць, што там вялікая колькасць фатографаў. Ці ёсць беларусы на Фьючерс? Цікавае пытанне. Так, ёсць. 6 аўтараў з Беларусі прадстаўлена на Фьючерс. Ну і, дарэчы, Фьючерс — гэта платформа, якая прадстаўляе сусветную фатаграфію, так напісана ў іх, але калі я пачаў вывучаць, там з сусвета, ну, мне падаецца, 5% людзей, якія не з Еўропы. Хаця вы бачыце, тут таксама напісана «The European Photography Platform», але можа удзельнічаць аўтар з будь-якой краіны. Што яшчэ цікавага пра Фьючерс? Я пагутарыў з аднім з беларускіх аўтараў, які там ёсць. І вы ведаеце, я думаў, што гэта такой залаты білет у будучыню, квіточак, так? Але мае надзеі не спраўдзіліся. На жаль, аказалось так, што аўтараў стала так много, то бок зараз 22 інстытуцыі, якія 2-3 аўтара кожны год прапануюць у спіс тых людзей, якія будуць прадстаўлены на Фьючерс. 22 по 2, напрыклад, там 10-50 аўтараў кожны год, і, напрыклад, там 7 гадоў яны ўжо прапануюць. Мы маем каталог з 350 аўтараў. І калі з'яўляецца нейкая магчымасць, напрыклад, рэзідэнцыя, на якую можа папасці 1-2 аўтара Фьючерс, што мы бачым, што тая ж самая канкурэнцыя, як і ў ўсіх другіх сферах. Асобна хачу адзначыць, што Фьючерс — гэта праект, который спансуе Creative Europe, і гэта вельмі добрая арганізацыя, якая дапамагае ствараць умовы, каб аўтары мелі свае рынкі і інфраструктуру ў Еўропе. Ну і гэта вельмі добры пачатак, але як яно будзе далей існаваць, я не ведаю, таму што, напрыклад, зараз каля 350 аўтараў, у наступным годзе, у гэтым годзе будуць зноўку намінанты, і так будзе ісці, і я бачу, што гэта можа быць вялікай праблемай. Тут вы можете бачыць, якія менавіта інстытуцыі прадстаўлены на платформе Фьючерс. Одесса Фотодейс фестивал, Тбилиси фотофестивал, Биеннале фотографии де Порто, Центр де фотографии Дженева, Фото Элизий, Фотофорум, Войт, гэта кніжнае выдаўніцтва, Трыеннале фотографіі, Фото Айрланд і далей. Ну і гэта ахоп амаль усёй Еўропы і магчымасць узаемадзейнічаць з людзьмі амаль з усёй Еўропы. Яшчэ такая вельмі буйная інфраструктурная адзінка — гэта фотакірмашы. Гэта месца, дзе прадаюць фатаграфію, і самы буйной фотакірмаш адкрываецца кожны год у Францыі, у Парыжы, і называецца ён «Пары фото». Гэта лістапад, і мы, напрыклад, вельмі спадзяваемся, што мы з Атфашы-1 зможам з'ездзіць у гэтым годзе, але будзе бачна. Тут у самім слове «кірмаш», я думаю, вы разумееце асноўны сэнс, то бок тут прадаецца фатаграфія. Прадаецца класічная фатаграфія класічных аўтараў, і часта гэта дорага каштуе. Тут прадаецца фатаграфія сучасных аўтараў, і часта іх прадстаўляюць галерэі. Тут могуць самі аўтары, напэўна, прадаваць, ну вось мы яшчэ не даехалі, тут дакладна не скажу. У Еўропе існуе некалькі ярмарак, Пары фото самая буйная, вось ёсць яшчэ Ансін у Амстэрдаме, і ёсць яшчэ ярмаркі, ну, про якія я тут не кажу, але іх можна лёгка знайсці ў інтэрнэце. Наступная з'ява — гэта фотафестывалі. І гэта такая штука, якую, напрыклад, я і мы ў нашай камандзе ўсе вельмі любім, таму што фотафестываль — гэта ў першую чэргу свята. Свята фатаграфій, і гэта такая нагода пабачыць сяброў, кудысьці з'ездзіць, гэта падарожжа, ну і, вядома, гэта знаёмства з фатаграфіяй. Тут я вам паказваю два найбольш вядомыя фотафестывалі, і я выбраў два фестывалі з двух амаль процілеглых напрамкаў. Першы — гэта фотафестываль у Арлі, сустрэчы ў Арлі, які праходзіць у ліпені кожнага года, і тыдзень адкрыцця там дліцца 10 тыдзень.
Другі гэта Visa for Image, или папросту гэта фотографы называюць гэта фотафестываль у Перпіньяне, і гэта фестываль, які сфокусованы на фотожурналістыцы. То бок, калі вы займаецесь дакументальнай фатаграфіяй, фотожурналістыкай, і вам больш цікавы гэтак напрамак, то вы едзеце ў Перпіньян у жніўні. Калі вам цікава больш праектная сучасная фатаграфія, да, то вам, напэўна, у Арле. Хаця ў Арле паказваецца вельмі разнастайная фатаграфія, калі так казаць шчыра. І ў кожнай краіне Еўропы існуюць свае фотафестывалі, а ў некаторых па некалькі, і я некаторы час слухаў польскія падкасты, даведаўся, што ў Польшчы, напрыклад, 26 фотафестывалей. 26 – гэта вельмі шмат, калі ў Беларусі у нас быў адзін фотафестываль, які зараз, на жаль, не існуе. Ну, или вось нашы суседзі Украіны, яны малі таксама адзін фотафестываль, а Грузіі было 2 фотафестывалі, ну, то бок вось такая гісторыя. Каб распавесці, што такое фотафестываль больш падрабязна, я выбраў найбольш дасяжны для нас, асабліва тых, хто знаходзіцца ў Польшчы. Гэта фотафестываль у Лодзі, гэта 120 кіламетраў ад Варшавы. Гэта фестываль, які праходзіць звычайна ў чэрвені. І, па-першае, абсалютна цудоўна, што гэта лета. І мне вельмі падабаецца ездзіць на фестывалі, таму што вялікі дзень, можна гуляць па гораду, можна сустракацца з друзьямі. З чаго што можна рабіць і што можна, якія актыўнасці існуюць на фотафестывалях і чаму фотографам патрэбна на іх ездзіць. Першае, вядома, гэта выставы. На Лодзі ёсць асноўная міжнародная праграма, вельмі вялікая, якую адбіраюць самі куратары і шмат-шмат залаў з цікавай сучаснай фатаграфіяй. Акрамя гэтага, ёсць зал, які паказвае аўтараў, якія прайшлі па Open Call, то бок можна падаць свой праект і таксама апынуцца на фестывалі менавіта ў конкурснай канкурэнцыі. Пра гэта я трошку пазней распавяду. Акрамя гэтага, польскі фотафестываль у Лодзі вельмі добра ставіцца да акадэмічных устаноў мясцовых, і таму ёсць прадстаўленыя пляцоўкі для акадэміі штукі, напрыклад, з Лодзі, акадэміі штукі з Вроцлава і гэтак далей, гэта асобныя напрамкі. Плюс можна пабачыць выставы іншых інстытуцый, там, напрыклад, Спутнік Фота зрабіла выставы сваіх выпускнікоў. У мінулым, ці, напэўна, ў пазамінулым годзе, бо я 3 гады запар быў на фотафестывалі і як госць, і як удзельнік. Падаецца, у пазамінулым годзе было адкрыццё выставкі «Крыса Неандерталя». Гэта вядомы польскі рэпарцёр, які здымаў у 80-е, 70-е гады, такая сучасная легенда, можна сказаць. І было вельмі прыемна бачыць, што на гэту выставу было не папасць. То бок поўны зал людзей, вялікая цікавасць, прэса, пытанні, аўтографы, продаж кніг. Гэта кажа пра тое, што, напрыклад, тут, па-першае, сам фестываль у Лодзі вельмі рэспектуе сваім аўтарам, і гэта прыемна бачыць. Па-другое, мы бачым, што і мясцовыя людзі вельмі паважаюць людзей, якія важныя для мясцовай культуры. І для мяне гэта быў вельмі важны сігнал, так, што ў гэтым месцы любяць культуру і любяць у тым ліку фатаграфію. Фоталодзь паказвае, мае такой свой асабісты фармат, называецца ён «Фотаматч». Нідзе больш я такога не бачыў. Гэта такі невялічкі кінатэатр з велічэзным экранам, дзе там шэраг аўтараў, звычайна 20-30, якія праходзяць таксама Open Call, паказваюць свае праекты. У кожнага аўтара 4 хвіліны, каб распавесці пра тое, чым ён займаецца, данесці свае меседжы, і то бок, каб людзі ў зале зразумелі, пра што ён распавядае, якую там візуальную мову выкарыстоўвае і гэтак далей. Зал — гэта, якраз мы кажам, платформа Futures, гэта ўсе гэты рэдактары, дырэктара гэтых фестываляў, яны кожны год, то есть увесь год курсуюць па гэтых фестывалях і шукаюць таланты для сваіх платформ, для сваіх выданняў і гэтак далей. І то бок гэта можна казаць нейкі такі смотр. І вось зал — гэта вось гэтыя людзі, гэта звычайныя наведвальнікі, як мы, і вось ты выходзіш і 4 хвіліны ў мікрафон, все строга па таймеру, робіш сваё выказванне. Гэта, па-першае, каб стаць заўважным, па-другое, гэтыя ж аўтары потым удзельнічаюць у партфоліё-рэв'ю. Гэта фармат, які існуе на вельмі шмат якіх фотафестывалях. Партфоліё-рэв'ю — гэта калі ты
ўжо асабіста сустракаешся з гэтымі рэдактарамі, там, з гэтымі выдаўнікамі і паказваеш сваю работу, і ў цябе ёсць 20 хвілін, каб данесці сваю ідэю, плюс ты можаш атрымаць зваротную сувязь, што, ну, на мою думку, вельмі каштоўная штука, то бок ты можаш маць шмат розных меркаванняў пра свой праект. Бо звычайна аўтар мае толькі сваё, і у добрай сітуацыі гэта расшырае твоё бачанне. У кепскай сітуацыі, як у мяне, напрыклад, было, гэта дабаўляе праблем, калі ты маў адно меркаванне, а тут у цябе 10. Разумееце, яны ўсе розныя. І няма паняцця правільна, так? І табе трэба знайсці рашэнне, як зрабіць у гэтай сітуацыі. Аўтарскія экскурсіі абсалютна фантастычная штука. Ёсць такое паняцце opening weekend. Гэта першыя дні, калі все вечарынкі, тусоўкі, все аўтары на фестывалі, все куратары на фестывалі, ну і ўвесь асноўны нетворкінг у першую чергу на фестывалі, то бок яшчэ адна такая нагода, чаму трэба туды ехаць. І аўтарскія экскурсіі гэта калі самі аўтары распавядаюць, што яны здымалі, навошта, і ты можаш пахадзіць і паглядзець гэтыя выставы ўжо ў суправаджэнні гэтых аўтараў, і для мяне гэта звычайна найлепшы спосаб пазнаёміцца з працай гэтых аўтараў. Гасцявыя фестывалі. Ну, мы кажам пра фотафестываль у Лодзі 3 гады, можа, ну, падаецца, можа, ўжо 4 гады запар. Фотафестываль у Лодзі прыймае гасцявыя фестывалі, і гэта фотафестываль у Мінску, месяц фатаграфій у Мінску, і Адэса фотадейс. І той фестываль па сваіх прычынах не можа выстаўляцца ў сваіх краінах, і думаю, што тут няма сэнсу даваць дадатковыя нейкія ацэнкі, вы ўсе прекрасна разумееце. Фотафестываль у Лодзі гэта свята, то бок увесь горад, пляцоўкі ў разных месцах горада, гэта гарадскія музеі, гэта там арт-інкубатар, гэта яшчэ пляцоўкі, то есть ты пастаянна курсуеш па гэтым горадзе. І гэта файна, ну, то звычайна сонца, цепло і добры настрой. Гэта сустрэча нетворкінг, і амаль кожны вечар гэта вечарыны. То бок вечарына адкрыцця, вечарына для аўтараў, дыджэй на наступны дзень. Ну, я кажу пра вот гэта weekend, opening weekend, на які раю усім ехаць. І калі у вас ёсць сілы, моц, то раю, канешне, гэта ўсё наведваць. Ну, асабіста я вельмі быў здзіўлены, колькі сіл маюць дырэктара гэтых інстытуцый, таму што ты валішся з ног, а яны танчаць там самбу і ўсё, што заўгодна, і гэта выпіваюць наступны коктейль, і гэта свята, ну, сапраўды, гэта вельмі цікава бачыць. Калі мы павернемся вот да таго, што я казаў у пачатку, менавіта пра тренды, то адзін з метадаў, які я выкарыстоўваў, каб ацэніць, што адбываецца зараз, я вырашыў прааналізаваць OpenCall і ўзяў OpenCall, які вось толькі скончыўся да фотафестываля ў Лодзі. Па-першае, вы можете тут прачытаць, і па-ангельску напісана, што ў гэтым годзе было подана 1639 праектаў. 1639 праектаў, каб 6 удзельнікаў прайшлі і былі выстаўлены на гэтай выставе. І гэта адзін з вельмі вялікіх званочкаў для нашай культуры, для нашага асяроддзя, бо знаходзячыся тут, мы, асабліва калі мы кажам, што мы аўтар, так, мы трапляем у вельмі канкурэнтную прастору, то бок гэта вельмі канкурэнтная прастора. Справа вы можете бачыць тых 6 аўтараў, якія прайшлі: Клаудія Фугетці, Акшэй Махаян, Карлас Идуотавиа, Эмілія Мартін, Ханс Юнг і Масімільяно Картезеллі. Тут я адзначу, што і ў Лодзі, і на шмат якіх фотафестывалях вы можете бачыць такой некаторы дэкаланіяльны тренд і заўважыць, што вельмі часта либо нейкая адсек фотафестываля, либо вось як тут некаторыя аўтары будуць прадстаўляць нееўрапейскую прастору. І вельмі часта гэта афрыканская прастора ці азіяцкая прастора. То бок дэкаланіяльная ідэя тут палягае ў тому, што мы даем галасы выключаным групам, якія не маглі і не маем магчымасці казаць пра гэта громка ў сваіх краінах. Зараз мы даем магчымасць казаць ім тут. Ну, напрыклад, вось у гэтым OpenCall такім аўтарам з'яўляецца Карлас Идуотавиа з праектам Hero, Father and Friend. Гісторыя, у якой аўтар
праз праект, праз фатаграфічныя сродкі кажа дзякуй свайму адцу, і у фігуры, у постаці свайго адца ён кажа дзякуй усім чарнаскурым адцам у свеце, то бок, што яны робяць добрую працу, васпітваючы такіх цудоўных дзяцей, менавіта як Карлас і Дунта Віа падаецца. І гэта адзін з тых праектаў у гэтым OpenCall, які зняты даволі класічнай фатаграфічнай мовай. І тут я хачу адзначыць яшчэ адзін цікавы тренд, што такія класічныя фатаграфіі, к якім мы прывыклі, то бок фатаграфіі, якія выкарыстоўваюць мову Карцье-Брессона, там вось гэты ідэальны момент і гэтак далей, гэта рэдка тая фатаграфія, якую можна бачыць на такіх фотафестывалях, я не кажу пра фотажурналісцкія фотафестывалі. І мы бачым, што першае, вельмі часта змешваюцца медыумы, больш часта выкарыстоўваецца калаж, іншыя каляровыя схемы, іншыя светавыя схемы. То бок аўтар намагаецца знайсці нейкі новы падыход да таго, каб распавесці сваю гісторыю. Калі я пра гэта думаў, у мяне закралася такая думка ў галаву, што сучасныя фотапраекты, мастацкія ў першую чергу, гэта штосьці, што максімальна не падобна да Інстаграма. То бок, калі вы кожны дзень бачыце вось гэтай фатаграфіі, нахрена вам ехаць на гэты фотафестываль, каб бачыць яшчэ раз. Трэба прыдумаць абсалютна новы падход. Таму трэба працаваць з праектам, таму што праект, хто будзе дзелаць праект у Інстаграме, да? Там вот гэта канцэптуальна раскладаць. Інстаграм, потому Інстаграм, таму што Інста гэта, імгненна, да? Гэта хуткі прасмотр фатаграфій. На фотафестывалі ты чытаеш тэкст, ты глядзіш праект, у цябе шмат сродкаў, вельмі добрая якасць, плюс адрозніваючаяся эстэтыка. І гэта вельмі цікава назіраць. Таму не здзіўляйцеся, што на фотафестывалях вы можаце бачыць троху дзіўную фатаграфію. Дарэчы, вось гэты аўтар, я зараз трошку вярнусь, я пахадзіў па іх інстаграмах, і сучасны аўтар з фестываля, гэта, бачыце, ён прайшоў адбор з 1639 6, да? Колькі гэта адсоткаў? 0,3%. Гэта шанец папасць на фестываль, а падпіснікоў у гэтых людзей звычайна в інстаграме 10-2 тысячы. Я называю нас і людзей, якія так фокусуюць на фотафестываль, такія маргіналы ад фатаграфіі, да? То есть вельмі шмат праблемаў, вельмі вялікая канкурэнцыя, ніякой славы, ніякіх грошай, да? Пытанне навошта, да? Навошта мы гэта робім? Я бы хотела дополнить то, как выглядит фотофестиваль, можно глянуть на ютубе в Шеде. Да, заходите, калі ласка. Вот апошнія два фотафестываля мы уже зняли невялікія ролічкі. У пацвярджэнне вось гэтых трендаў, дэкаланіяльнай вось гэтага падыходу я хочу паказаць вам пераможцаў знакамітай прэміі Хассельблад. Не ведаю, ведаеце вы пра яе ці не. Па сутнасці, гэта Нобелеўская прэмія у сферы фатаграфіі. Па-першае, яна нагадвае гэту прэмію коштамі, якія плоцяць тым, хто перамог, то бок прызам. Пераможца Hasselblad Award атрымлівае 2000 шведскіх крон, перапрошую, 2 мільёна. Но гэта 175 тысяч еўра. Залаты медаль, выставу у Гётеборзе ў Hasselblad Центр і кніжку. Выданне кніжкі. Дарэчы, вот. Это Hasselblad Award 2022 году. Можна у зал, Катя, калі ласка. Hasselblad Award – гэта прэмія, якая даецца за унёсак у развіццё фатаграфіі. Прэмія пачала сваё існаванне ў 1980 годзе, і калі вы зайдзеце на сайт, вы пабачыце, што недзе палову аўтараў вы вельмі добра ведаеце, і гэта імёны светавога маштабу. То бок Роберт Франк, Борис Михайлов, Карцье-Брессон, Ренекі Дейкстра, Дайдо Маріяма, то бок сапраўдныя велічыні фатаграфічнага свету. І Hasselblad Award – гэта не конкурсная праграма, гэта журы, якія збіраюцца і выбіраюць асобы, якія ў гэтым годзе будуць пабедзіцелями, пераможцамі ў гэтай прэміі. Так вось, апошнія 3 тут я паказваю, за апошнія 3 гады пераможцы гэтых прэмій, гэта людзі з нееўрапейскімі каранямі,
тыя, хто працуе з складанымі тэмамі ідэнтычнасці, расы, пола і гэтак далей, то бок з тымі тэмамі, якія зараз найбольш актуальны у свеце. Я магу вам зачытаць, бо я, так скажем шчыра, не памятаю біяграфіі гэтых людзей. Хто такая Інгрід Поллард, напрыклад? Ну, тут пару сказаў. За 4 дзесяцігоддзі сваёй практыкі Інгрід Поллард выкарыстоўвае фатаграфію, каб падвергнуць сумневу глыбока ўкаранёныя сацыяльныя і культурныя канструкцыі, якія стаяць за паняццямі расы, ідэнтычнасці, супольнасці і пола. Гэта аўтарка, якая перамагла ў 2024 годзе. Нарадзілася ў Гаяне. Хто ведае, дзе знаходзіцца Гаяна? Гаяна — гэта Лацінская Амерыка, такая дзяржава невялічкая над Бразіліяй, так, дзесьці там паміж Венесуэлай. Я, шчыра кажучы, першы раз назву гэту чую, разумееце. Але пражыла яна ў Вялікабрытаніі, але, разумееце, яе асноўнае выказванне, яно спасылаецца на яе бэкграунд і на праблему людзей, якія, сыходзяць адтуда. Пераможца 23-го года. Гэта мы кажам пра тренды і пра тое, што адбываецца зараз. Творчасць Кэры Мэй Вімс на працягу дзесяцігоддзяў апярэджвала значныя праблемы нашага часу, барацьбу за расавую роўнасць і правы чалавека з непахіснай візуальнай і этычнай сілай. Гэта аўтарка номер 2. Нарадзілася ў ЗША, вопросы расы, і яна цемнаскурая звычайна і падымае праблему, з якімі сустракаліся менавіта цемнаскурыя ў ЗША. Даяніта Сінгх, пераможца 22-го году. Даяніта Сінгх жыве ў Нью-Дэлі, з'яўляецца першым лаўрэатам з Паўднёвай Азіі. Яе выстава ў Хасельблад-цэнтры была прысвечана яе перанасным музеям і значэнню архіваў. То бок, першая аўтарка з Індыі, дарэчы, можете палістаць там альбом, адна з тэм, з якіх яна працавала, даволі такая сумная, напэўна. Гэта сітуацыя, што ў Індыі да сяго часу архівы вядуцца ад рукі. І калі мы узгадаем, колькі там людзей, гэта проста неверагодная праблема, як гэта захоўваць і як з гэтым працаваць. Да, там можете, напэўна, у кніжцы пабачыць гэтыя снімкі. Яшчэ адзін цікавы кейс, які звязаны з дэкаланіяльнасцю, і гэтым разам гэта тычыцца беларускай фатаграфіі. І гэты скандал быў не свежы, ён адбыўся ў 2019 годзе, скажам так, у мінулым жыцці. Ён тычыўся кніжкі «Гісторыі беларускай фатаграфіі». Шэраг аўтараў, і з большасці сваёй гэта не фатографы, гэта людзі з акадэмічнага асяроддзя, ці даследчыкі, ці куратары, мастацтвазнаўцы, якія вырашылі напісаць тэксты про такую з'яву, як беларуская фатаграфія. І той падыход, які яны выбралі, каб працаваць з гэтай тэмай, асноўваўся не на пералікі галоўных постацей, людзей і аўтараў, а на трошку іншым падходзе. Яны падумалі, што можна выдзеліць тры фокуса. Першае, выбраць інфраструктурныя асобы. Гэта людзі, якія стваралі інфраструктуры. То бок нейкія арганізацыі, інстытуцыі і гэтак далей. Другое, гэта аўтары, якія рабілі ўнёсак у новую эстэтыку і развівалі фатаграфію. І гэта больш падобна на класічны падыход. І трэцяе, гэта выключаныя асобы. І калі правялі даследаванне, стала вядома, што сучасны погляд на гісторыю беларускай фатаграфіі, ён мінскацэнтрычны, па-першае, а па-другое, мужчына-цэнтрычны, так? Што, як бы зразумела. Таму што тады так глядзелі. І тады яны вырашылі, мы падсвечым дадаткова ці асобна жанчын і падсвецім дадаткова асоба аўтараў не з Мінска, а з правінцыі. І выбухнуў скандал, таму што большасць аўтараў сказала, як гэта так, у нас ёсць зоркі нашай беларускай фатаграфіі, ёсць такія-то, іх няма ў кніжцы, а ёсць нейкія невядомыя жанчыны, невядомыя гэта і гэтак далей. І тут у мяне ўзнікла вельмі цікавае пытанне. І тое, што аўтары выбралі гэты погляд, мне спадабалася, і гэта было цікава. Але пытанне было ў тым, ці на часе гэты падыход быў для беларускага грамадства. Ці гатова было тады беларускае грамадства ўспрыняць такую кніжку? Ці прыняло яно? І тут я думаю, што аўтары проста на два шагі знаходзяцца ў другой прасторы. То бок беларускаму грамадству трэба яшчэ час,
каб працаваць з гэтай сітуацыяй, таму што беларускае грамадства, мне падаецца, на данным этапе, асабліва на данным этапе, шукае сваю ідэнтычнасць нацыянальную. То бок, каб займацца дэкаланіяльнасцю, гэта немножко другі погляд і другі падыход. То бок, беларускае грамадства зараз вырашае іншае пытанне. Ну і да таго ж, скажам шчыра, у беларускім грамадстве існуюць і ксенафобныя погляды, і як гэта слово? Гомофобныя, так. Прабачце. І гомофобныя погляды. То бок, гэта не дзіўна, да, што вось такая оптыка існавала. Гісторыя закончылася скандалам, кніжку адазвалі, і зараз іх амаль не знайсці, але я для вас прынёс, і можна пагартаць сёння ў гэтай прасторы. Вялікае выданне, усяго было 100 экземпляраў, падаецца мне. Давайте далей. Пра што кажуць беларускія аўтары? Колькі там часу? Отлично. Па-першае, я хочу сказаць, што беларускія аўтары апынуліся ў вельмі складнай сітуацыі. Гэта тычыцца аўтараў, якія за мяжой, і тых, хто ў Беларусі. І кожны па сваёй прычыне ў складанай сітуацыі. То бок, на маю думку, аўтары зараз больш змагаюцца за сваё існаванне, чым ствараюць творчыя праекты, прабачце. І калі гэта сітуацыя зменіцца, я не ведаю. Але для таго, каб прааналізаваць і неяк папытацца апісаць тое, пра што зараз выказваюцца беларускія аўтары, я вырашыў паглядзець назвы выстав беларускага прадстаўніцтва ў Лодзі, якія праходзілі ў 21, 22 і 23 годзе. І так, глядзіце, якая дынаміка была ў беларускай фатаграфіі. 21 год – гэта яшчэ надзея, што штосьці адбываецца, штосьці праісходзіць, і людзі яшчэ знаходзяцца ў 20-м. Выстава называецца «Няхай жыве Беларусь». То бок зараз гэта было б не актуальна, тады такая выстава існавала. У 22-м годзе, глядзіце, уже зусім іншае пытанне задаюць беларускія аўтары. Назва – гэта тое, што выбірае куратар, калі фарміруе аўтарскае выказванне. Так, куратарскае выказванне, калі казаць так больш правільна. Home that doesn't exist. То бок, дом, які не існуе. То бок, мы страцілі дом. Мы страцілі глебу пад нагамі. Мы не ведаем, дзе мы апынуліся і што нам рабіць. І гэта тычыцца і аўтараў, якія за мяжой, якія апынуліся ў эміграцыю і сутыкнуліся з праблемамі эміграцыі, і аўтараў, якія засталіся ў Беларусі, якія таксама не могуць адкрыта гаварыць, пра што яны хочуць, і маюць шэраг абмежань, у тым ліку не маюць гэтых інфраструктурных мажлівасцей, што прабіць свае выказванні. У 23-м годзе выстава называецца «In Between Land». То бок, гэта і не тут, і не там. Мы ўжо не там, і мы яшчэ не тут, і яшчэ не там. Карацей, я што заблытаўся. Не там, не тут. Вы зразумелі, да? Гэта такі лімб. То бок, вы ў працэсе крызіса і змены. То бок, мінулае ўжо не актуальна, будучыню вы яшчэ не бачыце. Вось так, напэўна, лепей будзе. Гэта выказванне 23-го года. У 24-м годзе аўтары ўжо нічога не паказвалі ў Лодзі, была толькі небольшая паліцыя з беларускімі фотакнігамі і інфраструктурная панель пра беларускую фатаграфію, што нам рабіць далей, на якую прыйшло 20 чалавек, падаецца. То бок, гэта такі для нас таксама вельмі важны сігнал крызіса, у якім мы адбываемся, і вельмі важны сігнал, каб зразумець становішча, у якім мы апынуліся. Новы месседж, наступны месседж, который я хочу зрабіць, гэта «Photobook is a new queen». То бок, новая каралева фотаграфічнага света – гэта фотакнігі. І тут вельмі шмат акалічнасцей, і давайте паспрабуем зрабіць акцэнты ў гэтым выказванні. Па-першае, шмат хто з аўтараў імкнецца да таго, каб скончыць свой праект фотакнігай. І гэта нейкі час таму быў нейкі такі аўтарскі медаль. То бок, у мяне ёсць кніга, я аўтар, все супер, вось мае нагароды. Але зараз гэта яшчэ і вельмі моцны і да таго ж разнастайны спосаб данесці свае меседжы. То бок, сучасныя кнігі, гэта кнігі, якія выкарыстоўваюць бумагу, вкладкі, нейкія тэксты,
То тут, наприклад, у мяне дадатковая раздрукоўка ў кнізе Death Landscape Хуберта Хумкі. І вось гэта то, да чаго імкнецца сучасная фотакніга. То бок гэта моцнае, прыгожае, незвычайнае аўтарскае выказванне. У сучаснага аўтара існуе больш магчымасцей, каб зрабіць фотакнігу. Сучасную фотакнігу можна зрабіць сам выдатам, 1 экземпляр, 3 экземпляра. Вось ведаю, Саша Велідзімовіч рабіў фотакнігу ў 3 экземплярах. І гэта сапраўдная фотакніга. Што крута, гэта яшчэ і калекцыённая штука. Так? Яна зроблена сваімі рукамі, вось калі ласка. Да? Вы можете сабіраць на фотакніжку краўдфандингам, рабіць кніжку так, вы можете падпісвацца на выдавецтва. Выдавецтв зараз у Еўропе, там будзе ссылка ў наступным слайдзе, падаецца, вы націснеце или перапішаце, я не ведаю. Карацей, сходзіце на сайт, можете паглядзець. Выдавецтв просто зараз вельмі шмат, яны вельмі розныя, кожны са сваім тварам, кожная. І гэта вельмі файна. Амаль кожны фотафестываль робіць сваю фотакніжную выставу. То бок, на мінулай лодзе гэта было паліцыя беларускіх фотакніг, выстава украінскіх фотакніг, выстава лацінаамерыканскіх фотакніг і пераможцы, падаецца, Дамі Award. Я не ўпэўнены, падаецца, яны яшчэ былі. Яшчэ была ўзнагарода, там лепшая публікацыя польскага аўтара і гэтак далей. То бок, гэта звычайна такі вельмі моцны фокус. Што тычыцца мінусаў? Самы галоўны мінус, акрамя таго, што яны важкія, вельмі цяжкія кнігі фотаграфічныя, цяжэй, чым звычайныя. Самы галоўны мінус у тым, што цікавы яны ў першую чэргу людзям з асяроддзя. То бок фотакнігі чытаюць фатографы. І як зрабіць так, каб нашу працу, то бок кнігі, якія выкарыстоўваюць візуальную мову, былі дасяжны людзям па-за тусоўкай, пакуль няма адказа. Падаецца, у 2020 годзе мы рабілі лекцыю на гэты конт у Мінску на фестывалі «Прадмова», і разам з Дзімай Брушко і з Алесей Песенкай гэта адбывалася. Тады у Дзімы Брушко выйшла кніга «Змена» пра яго отца Сергея Брушко. І мы намагаліся аўдыторыі распавесці, у чым розніца і чаму трэба чытаць фотакнігі. Але я бачыў па аўдыторыі, што людзям не зразумела, навошта мне набываць кнігу, у якой толькі фатаграфіі. Я ее пагартаю, чалавек думае, так, я ее пагартаю за 10 хвілін, у лепшым выпадку. І што? А звычайную кнігу я буду чытаць там тыдзень, можа 2, можа хтосьці хутчэй чытае, разумееце. І пакуль, калі мы бачым тое, што тут у Польшы, як праходзяць звычайныя кніжныя кірмашы, дзе проста фуроры, чэргі, каб узяць аўтограф, то мы пакуль на гэта ўзровень не прыйшлі, але трэба намагацца. І бачачы, якія бываюць сучасныя фотакнігі, як іх прыемна трымаць у руках, як цікава іх разглядаць, як цікава ў іх углядвацца, я спадзяюся, што, магчыма, у будучыні мы на гэты рынок усё ж такі трапім. Тут я хачу яшчэ дадаць пра 3 тыпа фотакніг, якія існуе. Я ўзяў віды кніг на прэміі ў Арле. Першае — гэта фотатэкст-бук, гэта фотабукі, якія выкарыстоўваюць і фатаграфію тэкст. Вось, напрыклад, вось гэта кніга фото Death Landscape, тут і фатаграфіі тэкст. Тут вельмі шмат тэкстаў, іх цікава чытаць, але і вельмі шмат ілюстрацый. Ілюстрацыя неправільна тут будзе сказана. Асобнае апавяданне — гэта фатаграфія. Другая номінацыя — The Historical Book Award. Гэта кнігі, якія сфокусованы ці на аўтары, ці на якім-небудзь гістарычнай постаці. То бок гэта такой, часцей за ўсё, класічны фотоальбом. Калі нейкая манаграфія, напрыклад, Антанас Суткаса, і вы глядзіце, вось такі быў, кожная старонка асобная фатаграфія, вось такі файны аўтар і гэтак далей. І апошняя катэгорыя The Author Book Award — гэта якраз гэтыя сучасныя фотабукі, якія выкарыстоўваюць аўтары, калі 10 укладак, 20 нейкіх яшчэ рашэнняў, папера зроблена з якогось экалагічнага матэрыялу, а потым дызайнерскі нейкі свой падыход. І гэта, разумееце, кожная кніжка — гэта свой такі сусвет. І гэта вельмі файна мець на сваёй асабістай паліцы. Калі ласка, перадайце ў зал. Выдаўніцтва. Я тут пералічыў некаторыя з іх. Ёсць вельмі буйныя выдаўніцтва, напрыклад, Aperture. Есть
Ташин, напрыклад, якія таксама выдаюць фотакнігі. А есть больш малыя, і вось гэта культура малых выдаўніцтв, такіх, ну скажам, крафтавых, і асабліва іх шмат у Еўропе, гэта таксама вельмі файны свой сусвет. Ну, напрыклад, я тут вось узгадваю Void, якія знаходзяцца ў Грэцыі, вельмі цікавы падыход выкарыстоўваюць. Blowout Press, польскае выдавецтва, вось якраз Алексей зараз гартае кніжку Blowout Press. Twin Palms — гэта амерыканскае выдаўніцтва, таксама вельмі файнае. І каб больш і лепей азнаёміцца з выдаўніцтвамі, не ведаю, націскаць мне зараз ці дзе. Давайте націсну. У гэтым не пабачыць проста у прэзентацыі. Вось гэта спісак выдаўніцтв, глядзіце, якія удзельнічалі у Polycopies, то бок фотакнижным кірмашы ў мінулым годзе. І кожнае, ну тут не толькі, але большасць з іх гэта выдаўніцтва. І кожнае з гэтых выдаўніцтв звычайна мае свой падыход, сваіх куратараў, сваіх дызайнераў, свой погляд на фатаграфію. Яны выбіраюць аўтараў свайго стыля. І то бок сучасны аўтар, калі шукае, як яму і дзе выдацца, ён можа знайсці людзей, з якімі ў яго будзе канект, і такім чынам зрабіць сваё выказванне праз фотакнігу. І гэта вельмі файнае адкрыццё сучаснага часу. Наступная ініцыятыва Photodog з Нідерландаў, хацеў вам іх асобна паказаць, таму што адна з іх актыўнасцяў называецца Photodog Book Talks. Гэта сустрэчы, на якіх 4 аўтара паказваюць свае кнігі. Гэта адбываецца на большом экране ў вялікім зале, і гэта мерапрыемства ў Голландии, гэта Гага, мне падаецца, просто праходзяць з фурорам. Поўны зал, всім цікава, размовы, нейкія філасофскія падыходы, аўтарскі погляд. Ну і мы бачым, што гэта такі доказ існавання субкультуры, культуры вокруг фатаграфіі, так? І гэта вельмі важна. І гэта тыя точкі, да якіх, у тым ліку і мы, як FS1, імкнемся, таму што мы разумеем, што можна создаваць вось гэтыя вібрацыі вокруг фатаграфіі, вакол фатаграфіі, і можна создаваць такія вібрацыі таксама вакол беларускай фатаграфіі, ці польскай, ці таго места варшаўскага, якім мы знаходзімся, і гэта можа быць вельмі цікава. Адукацыя ў Еўропе, пункт, які я так хутчэй хутка прабяжаўся, і адразу скажу, што гэта вельмі складана. І адразу адзначу самыя галоўныя две складанасці. Давайте так. Першае — гэта стрэс, адразу, гэта вялікі стрэс. А две складанасці, я думаю, вам таксама будуць зразумелыя. Гэта калі на англійскам, то дорага, то бок вельмі мала інстытуцый, якія даюць абразаванне на англійскам, і гэта будзе каштаваць, яшчэ можа каштаваць, напрыклад, больш, чым для грамадзян еўразвязу. Для прыкладу, вось тут падаецца ў мяне КБК, то бок Royal Academy in Hague на гэтым слайдзе. Адукацыя ў КБК адзін год каштуе 7000 евро для беларуса, а для еўрапейца 2000 евро. То бок бачыце. Потом мы можам глядзець. Вы едзеце ў іншую краіну, дзе вам трэба жыць, плаціць за жыллё, нешта есці, у вас абмежаванні па рабоце, пастаянна трэба візу рабіць і гэтак далей. Плюс вы ў іншай культуры, вы яе не разумееце, час, стресс, а вам яшчэ трэба навучацца і рабіць добрыя выказванні, рабіць свае праекты і гэтак далей. І ў гэтым сэнсе я бы так сказаў, вельмі важна падумаць, ці патрэбна вам вось такой шлях. Іншы падыход, калі вы навучаецеся на мове той краіны, у якой вы знаходзіцеся, і, напрыклад, вы добра ведаеце польскую ці нямецкую, у вас адкрываюцца шмат больш магчымасцяў, і інкалі гэта можа быць і бескаштоўная адукацыя. І тут ўжо ўсё лягчэй, таму што мову вы разумееце, вы знаходзіцеся ў гэтай культуры, вы больш-менш яе ведаеце. І таму, калі бы вы бы мяне пыталі, ці ёсць патрэба так навучацца, то я б сказаў, што падрыхтуйцеся. Падрыхтуйцеся, не трэба вось так з наскоку намагацца гэта вырашыць. Сколькі ўжо было лёсаў вось так зламана, спробы вось так прыгнуць праз 1-2 ступені, вельмі шмат, на жаль. І не вельмі хочацца, каб былі яшчэ. Але ёсць і, дарэчы, такія success stories, не буду называць імёны, ёсць некалькі аўтараў, якія ўсё ж такі прайшлі гэты путь, і зараз яны маюць такой даволі заметную ролю у фатаграфічным еўрапейскім полі.
Давайте далей. Яшчэ адна ініцыятыва, фотабусы сайты у Нямецчыны знаходзіцца. Ініцыятыва, калі вы можаце скінуцца, там, плаціць унёскі, там, напрыклад, 8 евро на месяц, і за кошт гэтага вы можаце сесть у аўтобус і паехаць на фотафестываль са сваімі аднадумцамі. То бок збіраецца тусовачка, гэта нетворкінг, вы бачыце крупныя фотафестывалі, тусуецесь, карацей. Такая низавая штука, якая дапамагае людзям быць у такім руху. Тут я асобна хачу адзначыць, што адно з тых адрозненняў, якое ёсць паміж намі і Еўропай, што людзі знаходзяцца заўжды ў гэтай сітуацыі, то бок вось гэтая дасяжнасць інфраструктуры, магчымасць бачыць фотафестывалі, ездзіць і гэтак далей. Для Еўропы гэта больш-менш норма. Для нас гэта было: мы ў Беларусі, атрымай візу, прыедзь, потом дамовся, пераедзь, т.д. То бок вось гэта стварае ту дыстанцыю. І гэта пацверджанне таго, што для беларускага аўтара гэта яшчэ на два крока болей, чым для звычайнага аўтара. Але ініцыятыва дуже файная, між намі кажучы, просто новае знаёмства. Тусоўка, асабліва калі ты малады, у цябе шмат энергіі, ты можаш на кожную вечарынку хадзіць і там атрымліваць усе тыпы асалод, якія ёсць для маладых. То бок, вельмі файна. Вельмі караценька пра прэміі. Просто бясконцая колькасць конкурсаў, прэмій і мажлівасцей у Еўропе. Я выбраў 3. FOM Talent – гэта прэмія для... І, дарэчы, гэта калі вам цікава вам фатаграфічныя тренды, таксама, раз у нас такі фокус быў, то, звычайна, гэта такой вельмі цікавы срэз сучаснай фатаграфіі, сучасных трендаў. Маладыя аўтары до 35 гадоў удзельнічаюць, і за год, падаецца, 3 выдання FOM Talent ідзе і 3 звычайных фома. То бок можна падацца, вас адабралі, вас надрукавалі, вы талент, вы зорка. Але грошай не дадуць, хутчэй за ўсё. WordPress фото – гэта пра фотажурналістыку, то бок гэта галоўная прэмія фотажурналістаў. WordPress фото – такі срэз за час, але там таксама, мне падаецца, зараз крызіс у гэтай прэміі. То бок яны шукаюць новую мову, новую візуальнасць, новы падыход. Вось яны падзялілі мапу сусвету зараз па рэгіёнах. Раньше былі агульныя катэгорыі, зараз асобныя катэгорыі для Афрыкі, для Азіі, для Еўропы і гэтак далей. Але калі вам цікава, што адбывалось у фотажурналісцкай фатаграфіі мінулыя гады, то WordPress фото кожны год выходзіць каталог, можна набыць, зайти на сайт таксама пасмотрець. Гэта такая важная прэмія, звычайна у студзені. Адбываецца да студзеня, не ведаю, можа 6 якого числа трэба падаць. Hasselblad Award – гэта унёсак, то бок гэта ўжо суперзоркі, легенды, постаці, гэтак далей. Гэта Hasselblad Award. А каб агулам следзіць за усімі конкурсамі, за воркшопамі, майстар-класамі, гэтак далей, вельмі шмат аб'яў. Я раю выкарыстоўваць сайт Pictor, submitpictor.com. Там можна дазнацца пра самыя актуальныя мажлівасці, якія ёсць сёння. То бок рэгіструецесь і карыстуецесь. Я вось паглядваю. Я нам нашмат якія конкурсы падаваўся праз Pictor, і ў 23-м году ездзіў, напрыклад, на фестываль Wacken в Нямецчыну, таксама прайшоў адбор і паехаў здымаць. То бок, вельмі раю карыстацца гэтай платформай. І засталося 2 слайда. Першы называецца «І швец, і жнец, і на дуде». Прабачце, і грэц, так не кажуць, але каб было ўжо зразумела, трэба расейскую было пісаць. То бок, хто ёсць сучасны фотограф? Вось гэта ўсё. Мы прыдумваем праект, здымаем яго, пішам пра яго тэкст, шукаем грошы, шукаем выдаўніцтва, шукаем партнёраў, збіраем грошы на краўдфандинге, нетворчымся, ездзім на фотафестывалі, гэтак далей. Просто такая колькасць працы робіць адзін чалавек. Ведаеце, як звычайна ў любой працы ёсць рэжысёр, акцёр, прамоўтар, прадзюсер, звычайна. У нас гэта ўсё ў адной асобе. І гэта тое, што трэба ведаць сучаснаму аўтару ў сучасным свеце, сучаснаму аўтару-фатографу, але насамрэч і іншых аўтараў гэта тычыцца. І што цікава, я між намі думаў, што гэта я пра беларускага аўтара распавядаю,
А калі я з тымі 5 ананімнымі фатографамі абгаворваў гэтую тэму, то стала зразумела, што і ў Еўропе такая ж сітуацыя. Абсалютна. То бок абсалютна нармальна, калі фатограф працуе ў кавярні, робіць свой праект першы, дзесьці там бегае на нейкае партфоліо рэв'ю, вось гэта такая проста рэчаіснасць сучаснага аўтара. І тут, канешне, я бы так сказаў, трэба думаць, ці хацеце вы, сапраўды вам гэта патрэбна, гатовы рызыкнуць таму, што шмат у каго не атрымліваецца. І гэта нармальна. І тут мы падыходзім да апошняга пункта. Мне падаецца, наша галоўнае выпрабаванне, як аўтару зарабіць грошы. І, я думаю, усе ведаюць, што існуе 3 падыхода існавання сучаснага аўтара. Мы адразу выключым падыход, калі у вас багатыя бацькі, жонка, муж там, ці вы атрымалі грошы там ад памерлага дзедушкі, да? То бок адмятаем цудоўныя варыянты. У звычайнага чалавека 3 опцыі. Першае. Вы працуеце як фатограф і зарабляеце грошы фатаграфій, камерцыйным фатографам, умоўна кажучы. І робіце паралельна праекты. Там у вас ёсць вольны час, і вы займаецесь гэтым як хобі. Калі вы умееце гэта рабіць, рабіце гэта, калі ласка. Проста не кідайце, рабіце. Калі вам яшчэ гэта падабаецца, знімайце веселлі, рэкляму, там, не ведаю, рэчы ў Інстаграм, все што заўгодна, рабіце. Таму што, гэта ваш фундамент, гэта тое, што будзе даваць вам стабільнасць. Не трэба так спяшацца стаць першым у свеце, хаця вам рашаць. Другое. Вы шукаеце звычайную працу. Умееце праграмаваць, калі ласка, там, у бедронку, все што заўгодна. Працуеце на звычайнай працы і займаеце фатаграфіяй як хобі. Таксама больш стабільны варыянт, і менш часу да фатаграфіі, але вы маеце гэты падмурак. Апошні варыянт, вы намагаецесь зарабляць фатаграфіяй як творчасцю. Я тут сваім асабістым досведам буду з вамі дзяліцца і скажу, што гэта адчуванне, што ты заўсёды ідзеш па краю абрыва, то бок яно заўсёды з табою. Ты ніколі не ведаеш, што ў цябе будзе ў наступным месяцы. Гэта проста міннае поле, так сапраўды. Але, мажліва, цікава даведацца, як жа можа зарабляць аўтар, які займаецца творчай фатаграфіяй. То бок, вось, я магу распавесці ўсе спосабы, за што я атрымліваў ганарары. Удзел у фотафестывалю, плацяць ганарар. Паехаў на рэзідэнцыю, даюць стыпендыю. Падаўся на стыпендыю там, каб зрабіць творчы праект. 3. Удзел у лекцыях, выкладанне. Што яшчэ ў нас ёсць? За што яшчэ могуць ганарар даць фотографу? Прадажа ўласных фотаздымкаў, прадажа фотакніг. Дарэчы, фотакнігі гэта вельмі такое рызыкоўнае пачынанне. Яшчэ публікацыі. Гэта больш фотажурналістаў тычыцца. І вось так. Вось і ўсё. Вось і ўсё, што я прыдумаў. Таму, калі, напрыклад, я яшчэ раз паўтору, калі вы займаецесь фотастокамі і у вас яны добра працуюць, займаецеся. Калі вы відэа здымаеце паралельна, здымайце. Калі у вас ёсць замовы на партрэтныя фотасесіі, рабіце іх, калі ласка. Бо ідці у сферу, дзе 1639 заявак на 6 месяц, я просто хочу вам сказаць, што гэта такой рызыкоўны путь. Але, каб у нас не было мінорнай ноты, паглядзіце, якая прыгожая культура ў Еўропе ў гэтым сэнсе. Якая інфраструктура, як цікава, як насычана, як можна падарожнічаць, можна знаёміцца, як можна цікава пражыць. То бок, асабліва, калі вы молады, калі у вас шмат сілаў, калі вы шчыра любіце фатаграфію, то, канешне, займайцеся гэтым, таму што, на маю думку, гэта, адна з мар, якая збудзецца ў цябе, гэта ты будзеш ганарыцца сабою, і гэта будзе такі вельмі цікавы шлях. На гэтым все. Дзякуй. Можна пытанне. Ты калісь казаў, што ты адышоў ад камерцыйнай фатаграфіі і стаў на аўтарскі шлях на свой, так? І зараз цікава цябе чуць тое, што як ты пакрыху змяніў свой погляд і падыход таксама, так? Але ж мне
Ці не будзе гэта перашкаджаць аўтару яго камерцыйная праца, калі ён, напрыклад, працуе на вяселлях там ці як ты? Дзякуй, я зразумеў пытанне. Можа перашкаджаць, да, але пераможа той, хто зможа гэта састыкоўваць. Ну і ведь я яшчэ хочу дадаць. Я трошку змяніў свой падыход, таму што я апынуўся ў міграцыі, у мяне жыццё вельмі змянілася. То бок у Мінску я мог сабе дазволіць на вельмі нізкія сродкі нармальна жыць, і таму у мяне было шмат магчымасцяў для творчасці. У эміграцыі у мяне змяніліся абставіны, і тут я кажу немножко про другое ўжо зараз. Гэта проста, як кажуць, атрымаў досвед такой. Але я займаюся зараз амаль што толькі творчаскай фатаграфіяй. Я не павярнуўся ў вяселле, таму што я іх столькі зняў у свой час, што мне проста трэба 10 гадоў, каб адысці ад гэтага. Я ўжо амаль адышоў, і нават зараз бы ўжо з радасцю сняў, бо, разумееце, вот. Калі, так, ведаеце, трэба ведаць, цэну грашам, разумееце? То бок, калі ты можаш зняць вяселле і атрымаць грошы на ўвесь месяц, то гэта лёгкія грошы, так, магу я такое казаць на камеру? Так. Дарэчы, мой галоўны месседж напісаны: купляйце мастацтва жывых аўтараў, калі ласка. І гэта такі глаўны месседж, бо аўтар заўжды амаль галодны, трэба, гэта, калі грамадства падтрымлівае аўтараў, гэта файна. Калі крыса недэнталі, якога я ўзгадваў, стаяць кніжкі ў польскіх фотокрамах, адна, другая, трэця, і яго набываюць, і людзі гэта цануюць, гэта файна, разумееш? А калі ты адчуваеш, што ты яшчэ нікаму не патрэбен, то што тут скажаш? Рынка беларускага фатаграфічнага мастацтва не існуе, але мы можам паспрабаваць неяк у іншыя рынкі уключыцца і неяк там прадаваць свае работы. Я не ведаю выпадкі, калі аўтары праз галерэі вельмі ўдала прадаваліся і гэтага хапала на жыццё звычайнае. Напэўна, такое ёсць, но у маём асяроддзі такіх людзей няма. І мои 5 памочнікаў ананімных таксама такіх аўтараў не ўзгадалі, чтоб такие выпадки были. Но, напэўна, яны існуюць. Хочется немножко это перефразировать, что художник должен быть голодным, возможно, там до знаний, до каких-то новых впечатлений, до вот этого. Но, слушай, реально покушать — это дело святое, уж извините. Давайте яшчэ пытанне. Так. Чаго вы лічыце, што пытанне дэкаланізацыі не актуальна для Беларусі, калі само існаванне беларускай ідэнтычнасці — гэта праява дэкаланізацыі? І з улікам сучаснага ціску на любую праяву ідэнтычнасці на тэрыторыі Беларусі і цяжкасцямі, якія сустракаюць беларускія аўтары па-за Беларусю, чаму тыя аўтары, которые існуюць, так цураюцца гэтай тэмы? Цікавае пытанне, адказу ў мяне няма, шчыра скажу. Я думаю, што гэта пытанне да таго, на якой стадыі знаходзіцца грамадства зараз. То бок грамадству трэба яшчэ расці. І мы зараз вельмі шмат выпрабаванняў як грамадства праходзім. І тое, што адбылося ў 2020 годзе, гэта адно з выпрабаванняў, якое адбылося. Потым была вайна, гэта другое выпрабаванне, і зараз тое, што адбываецца ў сучаснай палітыкі, гэта там трэцяе і ўсё астатняе. Я не магу сказаць, па маім назіранням асабістым, што гэта менавіта ў гэты бок змяніла беларусаў, вось так скажам. І гэта для мяне сумная навіна. То бок я думаў, што калі ты праходзіш такі шлях і атрымліваеш такі досвед, то ты апынешся на наступнай кропкі, да? І у цябе іншага кшталту пытання ўзнікнуць. А па маіх назіраннях, то бок, што я бачу там у Фейсбуцы, у навінах, у каментарах палітыкаў, гэтак далей, я бачу, што вось гэтых кропак яны недасяжны да цяго часу. І гэта сумна. Чаму так? Таму што ёсць савецкая спадчына, таму што не тыя кніжкі там чыталі, не тыя навіны там глядзелі, не так крытычна глядзяць на сусвет, і гэтак далей, да?
Камусьці, можа, хочацца павярнуцца ў вялікі Савецкі Саюз, напрыклад. Ну, таму што у чалавека, напрыклад, ностальгія. Да? Грамадства ж такая складаная структура. Але агулам я бачу, што трэнда, запыта на такі погляд не было. То бок, если так, калі паглядзець так больш дакладна, пра гэты кейс з кнігай беларускай фатаграфіі, быў запыт на то, каб зрабіць, спачатку фундамент з асноўных фігур, а потом включаць тых, хто выключаны, разумееце? А тут быццам бы мы пачалі з іншага боку. Вось такое было пытанне. Пачаму мы пачалі спачатку включаць, а потым будаваць фундамент? То бок гэта два разныя падыходы. Ну і галоўныя апаненты там былі людзі старэйшага ўзросту. То бок гэта аўтары 50 гадоў там плюс-мінус у разныя бакі, то бок гэта людзі іншага пакалення з ўжо нейкай матрыцай і светапоглядамі, якія, у меншай ступені дэкаланіяльны. Ну і там у нашай гістарыяграфіі не выкарыстоўвалася такая оптыка, то бок гэта такі трошку заходні погляд. Не вельмі характэрны для нашага рэгіёну, таму я думаю, гэта было не на часе. Ось, спадзяюсь, адказаў трошку, можа, паскакаў, так. Хорошо. Додать, може, на фонд книжки, мне здається, що максимум була претензія, тому що назва, історія білоруської фотографії. Так, да, нас було шмат... І, коли ми кажемо про історію білоруської фотографії у ситуації, коли, будемо щирі, не так шмат, коли є увогуле, матэрыялаў, кніг, інфармацыі на гэтую тэму, то таму могуць узнікнуць нейкія прэтэнзіі, чаму там няма нейкіх гучных, сапраўды там фундаментальных імёнаў і так далей. Але я хацеў пра іншае дадаць, пра якраз такі гэтую дэкаланізацыю, калі я правільна разумею скажем так, тэрмін і ўвогуле канцэпцыю у кантэксце фатаграфічным, то Яўген, мне здаецца, кажа, што там грамадства беларускае не гатовае. Але калі мы кажам пра беларускіх аўтараў, якія прадстаўлены апошнімі гадамі, асабліва пасля падзеяў 20-го году у еўрапейскай прасторы, то гэта абсалютна тэма дэкаланізацыі, таму што усе праекты, яны так ці іначай датычаць беларускай самаідэнтычнасці, хто такія беларусы і гэтак далей. Пад тым ці іншым контам усе праекты, якія ў еўрапейскай прасторы прадстаўленыя праз беларускіх аўтараў, яны распавядаюць пра тое, хто мы. І мне здаецца, это якраз такі нішто іншае, як дэкаланізацыя, таму што мы паказваем, што вось, беларусы, яны такія, гэта не частка Расіі, гэта не частка великого могучего Советского Союза, гэта асобная краіна са сваёй гісторыяй, са сваёй культурай, мовай, ідэнтычнасцю і так далей. Магчыма, гэтыя працэсы, яны далей трываюць, я маю на ўвазе ідэнтычнасць і так далей. Але у еўрапейскай прасторы, мне здаецца, што мы пачалі пра гэта казаць, праз праект. Пачалі, але нас перасталі слухаць, таму што новых месаджаў не з'яўлялася. Вось первыя гады, як я казаў, на прыкладзе Лодзі, то бок з'яўляліся, быў вельмі моцны фокус на гэтым, потым ён размываўся, а зараз вельмі мала праектаў агулам робіцца. То бок вось такая праблема. Мне здаецца, трэба шукаць іншую, іншую форму выказвання, тому што 100% трэба больш крытычна падыходзіць. Пра 20-й год, пра гэтую тэму ўжо 4 гады. Глядзіце, 20-й год гэта рэакцыя, то бок і гэта дакументальная фатаграфія ў першую чэргу, і гэта нармальна. Тое ж самае адбылося і ва ўкраіне ў 22-м годзе, то бок амаль усе мастакі перарабіліся на дакументалістаў. Таму што вось такія выпрабаванні, яны патрабуюць мовы дакументальнай фатаграфіі, то бок гэта натуральна, так адбылося і ў Беларусі, і ва ўкраіне. А потым ўжо спее выказванне, трэба час. І калі ў цябе хапае мовы, думак і майстэрства, то ты робіш праект, так? І вось, мне падаецца, беларускія аўтары яшчэ да гэтага толькі падыходзяць. Вось, таму ёсць, пошукі гэтай ідэнтычнасці, пошукі ў гісторыі, вельмі шмат пошукаў, там, вось, напрыклад, у народнай культуры,
часткова вось кніжка Машы Мароз, Ганны Карпенка і кампаніі, то бок вось таксама з вялікім фотаматэрыялам, не ведаю, ці можна яе фотакнігай назваць, напэўна, можна. Вось, іншым бокам, але тут не вельмі так прынцыпова. І гэта я бачу такі агульны трэнд у беларусаў, але ён вельмі скудны ў фатаграфіі, то бок прац вельмі мала з'яўляецца. І зараз вось мы, калі думаем, як прадстаўляць беларускую фатаграфію за мяжой, я разумею, што мала праектаў, мала на што абапірацца. Трэба, аўтары вырашаюць іншыя праблемы. Аўтарам трэба існаваць. І гэта нас адкінула на некалькі год апять зноў назад. Я спадзяюся, што трэба час усталявацца і паціху там устрайвацца. І калі, напрыклад, будзе нейкая інфраструктура, проста аўтарам гэта будзе лягчэй рабіць. Яны хутчэй гэта будуць рабіць і будуць магчымасці. Для гэтага мы і працуем. Дзякуй за каментар, дарэчы. Так, перапрошую, яшчэ пытанне? Может, я Давай. зачитаю парочку? Івенты офлайн, онлайн для мастакоў на мяжы 3 кітоў, штучны інтэлект, фота, традыцыйнае мастацтва. Штучны інтэлект, давайте спачатку. Першае мастацтва, фота і штучны інтэлект. Зараз штучны інтэлект актыўна выкарыстоўваецца ў мастацтве і ў фатаграфіі таксама, і будзе выкарыстоўвацца. Што атрымаецца, я не ведаю. Як з любой новай формай, трэба час, каб яна проста уключылася ў мастацтва і стала нормай. Яна стане нормай рана ці позна. Мы сфармуем этычную рамку, мы сфармуем адносіны да такога візуала, і ўсё будзе нармальна, напэўна, калі ён не захопіць нас, канешне. Тада мы будзем в рамках стаяць. Да. Ёсць асобныя заяўкі для тых, хто працуе са штучным інтэлектам. І тут я думаю, што такім аўтарам ёсць месца і на фотафестывалях, і ў традыцыйных музеях, точнее, не ў традыцыйных, а ў музеях сучаснага мастацтва. І я думаю, што тут, у залежнасці ад таго, якая у вас мова, якое выказванне, як вы працуеце, вам надо выбіраць, куды адпраўляць гэтую заяўку і дзе намагацца выстаўляцца. То бок, я думаю, што з штучным інтэлектам трэба працаваць, канешне. Калі у вас гэта атрымліваецца і цікава, то трэба. Праекты, краўдфандынг і іншыя, дзе шукаць у Польшчы грошы для рэалізацыі задумаў. Краўдфандынг я бы параў толькі тым, хто мае вялікую аўдыторыю, і ці такой велічыні праект, каб ён адгукнуўся ў грамадстве. У іншым выпадку вы проста закапаецеся ў гэтым краўдфандинге, і гэта будзе праблема. Краўдфандинг — гэта яшчэ дадатковая праца маркетолагам, то бок не маркетолагам, а СММщикам. То бок ты садзішся і пішаш тэксты кожны дзень у свае сацыяльныя сеткі пра тое, вось гэта новыя навіны, падтрымайце маю там кніжку, зборы, гэтак далей. Таму што тычыцца краўдфандынга, падумайце 10 раз, ці патрэбна вам гэта ці не. Але гэта магчымасць зарабіць, сабраць грошы самастойна і не залежыць ні ад выдаўніцтва, ні ад каго і гэтак далей. Я бы еще попробовала додать про возможность супрацы с теми, кто працуе с 3 китами. Я знаю, что есть такая организация, как Augmentica, и они работают с искусственным интеллектом, все, что касается его и искусства. Поэтому конкретно этот вопрос можно озвучить этой команде, и, может, они более какие-то предметные вещи могут посоветовать. І у любым выпадку, у залежнасці, калі вы маеце некае выказванне, трэба проста зразумець, куды вам трэба выстраліць з гэтым выказваннем, так? І потым, гледзячы, які медыум вы выкарыстоўваеце, таксама звузіць гэту рамку і намагацца туды. І іншы раз трэба, напрыклад, выказванне трошку у заяўцы змяніць, там, можа, і пападзеце ў іншую аўдыторыю. То бок тут розныя выпадкі ёсць, па-рознаму працуюць. Ці пісаць заяўкі штучным інтэлектам я не пішу, напрыклад, і не раю, але ведаю, што людзі пішуць, і, напэўна, іх атрымліваецца. Але гэта нейкі косны язык, косная мова, на мой погляд, вось гэтая штучна-інтэлектная, проста шаблоны лупіць вось так, да, гэта мая думка. Так, творчасць і грошы. Як не страціць творчасць дзеля пошуку заробкаў, асабісты досвед? Я адказваў Віці на гэтае пытанне. Вельмі цяжка.
што калі няма грошай, няма рэсурса на творчасць проста і ўсё, і ты нідзе яго не ўвозьмеш. Таму хаця б мінімальны фундамент трэба пастроіць, пабудаваць, і тады ці калі вы молоды, у вас шмат часу, мала грошай патрэбна, гэта лягчэй. Натхненне, лайфхакі, як павялічыць актыўны і прадуктыўны творчы шлях. Шмат запытанняў, дзякую. Натхненне і лайфхакі, як павялічыць актыўны і прадуктыўны творчы шлях. Ну, цікавіцца светам. Самае галоўнае моя парада. Калі вы цікавіцесь не толькі фатаграфіяй, ці не толькі тым, што бачыце перад сваімі вачыма, там палітыкай, журналістыкай, культурай, космасам і гэтак далей, вас пашыраецца далягляд, вы больш шмат разумееце, больш цікавасцей, і у вас ёсць шанс, што вы зробіце выказванне, і вам проста будзе пра што гаварыць, і будзе хапаць словаў, ведаў, каб пра гэта казаць. Таму проста развівайцеся ў усіх напрамках. Давайте апошняе пытанне і перерва. А в чем для тебя сила? Не знаю. В любві, хай будзе ў любві. Так, дякую, Лёша, тут питання, конечно. Ну, на такой хорошей ноте Да. спасибо большое. Все, дякую.